скриниця, спрятавши наша Отець, вся влада в Його правиці, а владарство спокою у Тебе вічна тривать. Бог святий, Месія
Сына, и Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут за всеми вами. И с Духом Твоим. Великая радость, дорогие браты и сестры, что и сегодня разом мы збираемся тут, у этой святыни. Сегодня в литургии Костела мы отзначаем урочистость Иисуса Христа, Володара Сусвету. Гэта апошні тыдзень распачынаем звычайнага перыяду літургічнага года. Ужо праз тыдзень будзе новы год літургічны, будзе першая нядзеля адвенту. Але сёння мы як бы літургічна падводзім вынік усяго таго, што за гэты год мы перажылі. Гэтая ўрачыстасць, яна прыгадвае нам усё тое, што мы прайшлі ад мінулага адвенту. Прыгадвае нам, як мы чакалі прыходу Иисуса Христа, як мы святкавалі ягонае нараджэнне, як мы углядаліся ў яго дзейнасць публічную, дзе ён прапаведаваў, аздараўляў, уваскрашаў. Мы разам з вами перажывалі муку смерці ў васкрасенні Иисуса Христа. Мы разам таксама чакалі спаслання Духа Святога. І вось сёння мы, прайшоўшы гэты літургічны год, можам наноў усвядоміць сабе, што Иисус Христос – валадар нашага жыцця, валадар нашай гісторыі. І вось такім настроем запрашаю вас, дарагія браты і сёстры, так перажыць гэтую Эўхарыстыю, каб сапраўды Христа выбраць сваім валадаром і панам. Сёння таксама для нашай парафіі, асабліва да літургічнай службы алтара для нашых міністрантаў вялікая радасць, бо трое з нашых братоў прымуць паслугу міністранта алтара ў літургічным сходзе. Гэта вельмі ўжо важная, вельмі свядомая і глыбокая паслуга. Таму захвочваю таксама малітвай падтрымаць гэтых маладых хлапцоў, якія хочуць служыць пры алтары. Гэтую ж святую імшу я цэлебрую за ўсю нашу парафію, за ўсіх хворых, церпячых, за нашыя сем'і, у тых усіх справах, якія найбольш нам на сэрцы ляжаць. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб пасвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Твоей ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Пакорна молім Цябе, усемагутны Божа, у дабрыні Тваёй асвяці гэтую соль. Ты загадаў прароку Елісею насыпаць яе ў ваду, каб вярнуць вадзе жыццядайную сілу. Просім Цябе, Пане, учыні, няхай паўсюль, куды трапяць кроплі гэтай асвячанай вады, адступяць усе напады сатаны, а нас няхай заўсёды ахоўвае прысутнасць Твайго Святога Духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Дух Святый, освяти, с упокою сердца мне, принеси, и
Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владыко небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш правоучальця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты усё пожадав одновить у Своим наимилейшим Сыне, владарицу свету. Учини, как усё створение, вызволенное из неволи и греху, служило Тебе и без конца Тебе прославляла. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Амінь. Читання книги пророка Даніеля. Бачив я у ночних візіях. Вось разом за блоками небесними ішоў нібы сын чалавечы. Наблизіўся ён да старадаўняга і быў падведзены да яго. І дадзена яму была улада, і гонар, і валадарства. І ўсе народы, плямёны і мовы служылі яму. Улада ягоная вечная улада, якая не адымецца. І валадарства ягонае не будзе знішчана. Гэта Слово Божие. Пан валадарить, ён апрануўся ў веліч. Пан валадарить, ён апрануўся
Читание книги Апокалипсиса святого апостола Иоанна. Ласка вам и спокой от Иисуса Христа, верного сведки, першородного сярод померлых и першого сярод земных владаров. Тому, кто любит нас и кто праз свою кровь вызволил нас от наших грехов и учинил нас владарством и святарами для Бога и Отца своего. Ему хвала и моц на веки вечная. Амен. Вось ён приходит за облаками, и кожное вока убачить его, и все тыя, кто его протял, и будут оплакивать его усе поколения земли. Так, амен. Я, Альфа и Омега, каже Пан Бог, який есть, який был и який приходит, усемогутный. Это Слово Божие. Благословленный той, кто приходит у имя Пана. Благословленное владарство Отца нашего Давида, якое надыходит. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. И с духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Пілат спытаўся ў Езуса: «Ты король юдэйскі?» Езус адказаў яму: «Ці ад сябе ты кажаш гэта, ці іншыя сказалі табе пра мяне?» Пілат адказваў: «Ці ж я юдэй? Твой народ і першасвятары выдалі цябе мне. Што ты зрабіў?» Езус адказаў: «Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б з гэтага свету было маё валадарства, то слугі мае заступіліся б за мяне, каб я не быў выдадзены юдэям. Але цяпер маё валадарства не адгэтуль». Пілат сказаў яму: «Значыць, ты кароль?» Езус адказаў: «Ты кажаш, што я кароль. Я для таго нарадзіўся і для таго прыйшоў на свет, каб засведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае голас мой». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Прысядьце, калі ласка. Няхай прыступяць тыя, якія маюць быць устаноўленыя міністрантамі алтара. Каваленка Константин. Михаил Роуда. Савянок Антон. Шановны айцец, прашу аб устанаўленні гэтых кандыдатаў міністрантамі алтара. Ці яны усведамляюць велічыню годнасці служэння і абавязкаў? Былі аб гэтым навучаныя.
з Божаю і вашаю дапамогаю выбіраю гэтых кандыдатаў да выконвання паслугі міністранта алтара у літургічным сходзе. Дякуем Пану Богу. Кандидаты могут присесть. Дорогие браты и сестры, сённяшняя урачыстасць, яна, я так вось сабе уяўляў, да чаго яе можна параўнаць, калі мы кажам пра пэўныя адрэзкі часу. Да, мы кажам, што гэта апошняя урачыстасць літургічнага году. Да. Календар касцёльны, як мы добра ведаем, ён не зусім супадае з календаром такім свецкім. І вось хацелася мне спачатку сказаць, што гэта, магчыма, такая кропка, якая заканчвае гэты літургічны год. Але гэта было б таксама неправільна, бо літургічны год закончыцца ў наступную нядзелю, то есть з момантам першых нешпараў, можна ту суботу пасля захода сонца. Вось. Яшчэ тыдзень мы будзем жыць вось гэтым словам, якое сёння атрымалі, якое сёння мы пачулі. Я бы больш параўнаў гэта, калі казаць вось пра знакі пунктуацыі, гэтую урачыстасць да такога выклічніку са шматкроп'ем. Да? Восклицательны знак яшчэ дзве кропачкі. Што гэтая урачыстасць, яна ставіць пэўны такі моцны знак, моцны вокліч, але не заканчвае нейкай гісторыі, а хутчэй наадварот, яе распачынае. З моманту, калі мы прызнаём Хрыста нашым валадаром, уся гісторыя толькі пачынаецца. І вось тут хацеў бы я затрымацца над гэтым разуменнем, што такое Божае валадарства і хто такі гэты валадар. Хачу на гэтым затрымацца, таму што, можа, так асабіста мяне, слухаючы сённяшняе слова, кранула пытанне Хрыста да Пілата. Калі Пілат пытаецца ў яго: «Ты кароль юдэйскі?» А Ісус адказвае: «Ці ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя табе пра мяне расказалі?» Вось нешта ў гэтым пытанні такое ёсць, што Христос, размаўляючы са сваім, можна сказаць, катам, з тым, хто ўсё ж такі аддаў яго на смерць. Вот так мы ведаем, што Пілат сумняваўся, што ён больш аддаў там са страху перад габрэямі, але аддаў. Ён выдаў на яго гэты несправядлівы вырок смерці. І Езус ведае, што будзе дасканала, але ён з Пілатам размаўляе, хочучы вось злавіць яго канкрэтна, ягоную асобу, кажа: «Ты ад сябе гэта кажаш, ці іншыя табе сказалі пра мяне?» Браты і сёстры, як жа актуальна сёння гэтае пытанне задаць самім сабе. Калі вось мы тут сабраліся, бо ўсё ж такі мы, напэўна, хочам, каб Христос быў валадаром нашым. Але пытанне, ці мы гэта ад сябе кажам, ад сябе, з глыбіні свайго сэрца, сваіх прагненняў, жаданняў, ці ўсё ж такі таму, што нас так навучылі, і мы, гэта не блага, калі іншыя нам сказалі, зразумееце добра. Напэўна, мы ведаем пра Хрыста, таму што нехта нам пра яго расказаў. Але, можа, яшчэ не адбылося гэтага акту, калі я з глыбіні свайго сэрца. Бо я это прызнаю, таму што, я ж католік, як это не прызнаць, што Христос мой валадар. Да, і бачым, што Пілат, ён усё ж такі паводзіць сябе сёння як той, каму расказалі, а не як той, хто кажа ад сябе. Ён як бы, Езус запрашае яго ўвайсці ў глыбокую размову з ім, а Пілат як бы кажа: «Слухай, я вашых правілаў не знаю, юдэі цябе выдалі, вось я тут толькі вось у такіх справах». Да? І як часта, браты і сёстры, можа быць падобна ў нашым жыцці. Езус праз нейкія сітуацыі, радасныя, трагічныя, няпростыя, якія выводзяць нас, можна сказаць, з сябе, як мы кажам, ён хоча з намі гэты дыялог такі асабісты, шчыры, пачаць. Але мы часта захоўваемся перад ім, як тыя, каму расказалі: «Езу, да, ты добры, ты міласэрны, ты павінен дабро рабіць, рабі. У мяне свой план на маё жыццё, свой сцэнарый на збаўленне, я ведаю, як трэба. Да, альбо не ведаю, але буду шукаць неяк па-свойму». Вельмі часта так здараецца, браты і сёстры. І каб так не здаралася, варта сабе зноў задаць пытанне: як я разумею гэтае валадарства, якое Езус абяцае. Бо калі мы возьмем усе пропаведзі Хрыста, сутнасць, 90% ён абвяшчаў тое, што блізка валадарства Божае. Яно ўжо прыйшло, яно сярод вас.
яно можа і ён з розных аспектаў кажа, што параўноўвае да зярнятка, да нерату, да таго, як хтосьці вінаграднік садзіць, падобнае да драхмы, да ягнятка. Столькі прыкладаў пра гэтае валадарства. Навошта ён пра гэтае валадарства расказвае? Што гэта? З чым яго можна параўнаць? Як мы разумеем? Часта сустракаюся з такім меркаваннем, што Божае валадарства – гэта тое, куды ідзе чалавек пасля смерці, калі добра сябе паводзіў. Але калі мы паглядзім пропаведзі Езуса, то так не здаецца. Ён кажа пра нейкае валадарства, якое ўжо тут ёсць. Ужо мы можам ім жыць. Каб трошкі пра гэта расказаць, можа, каб пашырыць нашы гарызонты наконт Божага валадарства, хацеў бы расказаць дзве гісторыі. Пра адну я пачуў ад аднаго святара, другую пачуў падчас адной з музычных майстэрняў у Івянцы. Я калісьці распавядаў, але думаю, варта вярнуцца да гэтага зноў. Першае, што наталкнула на гэтыя гісторыі, гэта тое, што Евангелие сёння гэта пра размову Езуса з тым, хто, можна сказаць, яго заб'е, са сваім катам, палачом, з Пілатам. І вось дзве такія гісторыі. Адна адбылася ў амерыканскай турме, в адным са штатаў у США ёсць смяротнае пакаранне, не ва ўсіх, але ў некаторых ёсць. Ведаем, што кожны штат мае свае законы. І асудзілі на смерць чалавека, які учыніў страшэннае злачынства. Ён у адной сям'і пахіціў дачку, згвалтаваў і забіў. Яму прызначылі смяротнае пакаранне па законах таго штату. І там ёсць так, што гэтыя бацькі, пацярпеўшыя, яны прысутнічаюць пры гэтым. І гэты чалавек, ён папрасіў прабачэння перад выкананнем выроку. І потым гэтае смяротнае пакаранне выглядае, што ін'екцыя такая пэўная робіцца, і чалавек памірае. І потым нават бралі інтэрв'ю, дзесьці мама плакала, ўся ў слязах. Бацька сказаў, што гэта вельмі важны дзень у яго жыцці, бо ўрэшце гэтае зло, якое было, ўрэшце оно так адпомшчана, ўрэшце гэтая справядлівасць вастаржествавала. І ведаеце, гэта я чуў з вуснаў аднаго са святароў, ён кажа, так глядзі, што ўсё роўна неяк на сэрцы пасля такога заявы, здаецца, па-чалавечы нейкая справядлівасць даканалася, так па-чалавечы. Але чамусьці пасля такой справядлівасці, нават калі на яе глядзіш, у сэрцы становіцца троху пуста, неяк так сумна. А другая гісторыя. Калісьці у Івянец на музычную майстэрню прыязджаў гурт, я ўжо не памятаю, які называўся, польскі гурт. І лідар гэтага гурта, ён даваў такое сведчанне, такі рок-гурт хрысціянскі, і ён быў рокерам і да навяртання, аж да моманту, калі улезлі ў ягоны дом і забілі ягоных бацькоў. Гэта зрабіў адзін чалавек, якога потым злавілі, і не адразу злавілі. І гэты лідар гэтага гурта, ён доўга марыў, каб падобна як той бацька, адпомсціць. Доўга марыў, каб выканаць эту чалавечую справядлівасць. Але як ён вызнаваў, што пакуль яго не злавілі, ён быў момант, дзе ён сустрэўся са Словам Божым, са Словам Хрыста. І калі прыйшоў момант, калі злавілі гэтага чалавека, ён пайшоў да яго ў турму, паглядзеў яму ў вочы і сказаў: «Я цябе прабачаю». І казаў, што я чуў сябе так лёгка, як ніколі ў жыцці не адчуваў. Як быццам бы крылы выраслі. Новае жыццё пачалося. І мы бачым, што дзве троху такія, з аднаго боку, падобныя гісторыі, якія закончыліся інакш. І я гэта кажу не для того, каб кагосьці сказаць лепшым ці горшым, проста каб мы у такіх вельмі радыкальных гісторыях маглі ўбачыць, дзе ёсць Божае валадарства, браты і сёстры. Яно так праяўляецца. У момантах прабачэння, у момантах паяднання, у момантах, можа, незразумелых такой чалавечай логікай, але момантах, якія нясуць жыццё, якія мяне ажыўляюць, якія нясуць мне лёгкасць. Божае валадарства, браты і сёстры, гэта не нейкая краіна, не нейкая прастора, месца, гэта асоба Езуса Хрыста, якую мы альбо прымаем усім сэрцам, альбо не прымаем. Гэта Божае валадарства можа пачацца ўжо цяпер, у гэтую секунду,
калі я ў сваім сэрцы, гледзячы на крыж, вось, і чуючы гэтыя словы, якія мы пачулі сёння у другім чытанні, ў кнізе Апакаліпсіса, гэтыя словы, як ён кажа: ласка вам і спакой ад таго, які быў, які ёсць і які прыходзіць, укрыжаванага, распятага, уваскрослага, які табе прабачыў твой грэх, які змыў з цябе ўсе твае грахі, усе твае правіны, якога ты можаш глядзець распятага і не адчуваць асуджэння з ягоных словаў. Ты можаш на яго глядзець і разумець, што гэта толькі таму, што ён цябе любіць. І гэта Божае валадарства. Вот тут яно пачынаецца. Гэта той момант, які мяняе ўсё нашае жыццё. І вось як вымоўна, што гэтая ўрачыстасць Хрыста, валадара сусвету, па-польску караля, да, там сусвету сёння так яны гавораць, круля всесвята, так? Караля, ось, мы чуем Евангелие не з нейкага ўзыходжання на трон, не нейкую сітуацыю праслаўлення Езуса, а сітуацыю перад распяццем, сітуацыю ось за некалькі хвілін да таго, як Езуса заб'юць. Яго трон – гэта крыж, яго вось ласка – гэта ягоны дар усім, гэта ягоная міласэрнасць. І ён гэтаму стылю жыцця, гэтаму валадаранню нас вучыць. І усе мы ад моманту хросту такімі валадарамі сталіся. І варта вось гэтае валадарства ў сабе адкрыць. Браты і сёстры, гэта вельмі прыгожая ўрачыстасць. І таксама нашых дарагіх хлапцоў, якія сёння выбіраюць служыць пры алтары Пана, я таксама захвочваю над гэтай таямніцай алтара разважаць. Бо алтар, які мы маем тут у цэнтры касцёла, ён таксама з'яўляецца сімвалам крыжа. Сапраўдным алтаром для Хрыста стаў крыж. І нашы хлопцы ўжо добра ведаюць, што літургія святой імшы, ўсё тое, што адбываецца на алтары, гэта прынясенне ў ахвяру, гэта жертвапрынашэнне. Гэта момант, дзе сапраўдны кароль, валадар сусвету, аддае сябе з любові да канца. І вось я і сябе, і вас, дарагія, і ўсіх нас, парафіяне, запрашаю у моманты, калі асабліва можа цяжка, калі ў нас ёсць гэтая крыўда, нейкае непрабачэнне, нейкае жаданне восстановіць справядлівасць. Калі мы кажам: «О, Божа, прыйдзі, пакарай усіх гэтых маіх крыўдзіцеляў», да? Каб мы, прыходзячы ў касцёл, ці гледзячы дома на крыж, успомнілі, у чым сэнс, да? У чым гэта сутнасць ягонага валадарства. І атрымалі палёгку, атрымалі гэту ласку і гэты супакой, якога ніхто ў нас не забярэ. Гэтага супакою мы маем быць удзельнікамі, браты і сёстры. Таму яшчэ раз усіх вас віншую з гэтай урачыстасцю і запрашаю так глыбока над ёй паразважаць. Амен. Цяпер паўстанем. Дарагія кандыдаты, перад тым, як будзеце ўстаноўленыя міністрантамі алтара перад усёй нашай супольнасцю, выкажыце цяпер сваю волю прыняцця і добрасумленнага выконвання службы. Для гэтага пытаюся ў кожнага з вас. Ці хочаце служыць у літургічнай службе як міністранты алтара? Дарагія кандыдаты, для ўмацавання вашай волі злажыце цяпер перад усім літургічным сходам свае абяцанні. Я Константин Коваленко. Я Антон Савянок. Я Михаил Роуда. Пакорна просім Пана Бога, каб паблагаславіў гэтых выбраных на міністрантаў алтара.
Божа Ойча, выслухай нашыя малітвы і ў сваёй дабрыні благаславі гэтых сваіх слугаў, якія хочуць аддацца паслузе пры тваім алтары як міністранты алтара. Учыні, каб вытрывалі ў добрым і праз шчырае сяброўства з Христом, святаром, былі годнымі служыць табе ў валадарстве нябесным. Праз Христа, Пана нашага. Вось знак твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант алтара. Вось знак твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант алтара. Вось знак твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант алтара. Пане Езу Христе, Ты нас паклікаў, каб даваць сведчанне веры перад людзьмі. Просім Цябе, паблагаславі гэтае літургічнае адзенне і ўзмацні давер і вернасць Табе тых, хто будзе іх насіць. Праз Христа, Пана нашага. Прымі гэтую сутанну і насі яе годна, каб заўсёды нагадвала табе, з якой адданасцю і пабожнасцю павінен ты служыць Христу, твайму Господу, на кожным месцы. Прымі гэтую сутану і насі яе годна, каб заўсёды нагадвала табе, з якой адданасцю і пабожнасцю павінен ты служыць твайму Господу на кожным месцы. Прымі гэтую сутану і насі яе годна, каб заўсёды нагадвала табе, з якой адданасцю і пабожнасцю павінен ты служыць Христу, твайму Господу на кожным месцы.
Праз Єзуса Христа, валадара сусвету, які нас бавіў і паклікаў да свайго валадарства, даверым Богу ў малітве, просьбы Касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб ён вёў людзей да валадарства Хрыста, дзе пануе еднасць і любоў. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго апостальская паслуга садзейнічала перамозе добра ва ўсім свеце. Цябе просім. Молімся за ўсе народы, якія перажываюць трагедыю вайны і нянавісці, каб яны адкрылі свае сэрцы на прабачэнне і любоў у імя Хрыста, валадара спакою. Цябе просім. Молімся за тых, хто перад абліччам цярпення і зла згубіў веру ў Божую міласэрнасць, каб яны атрымалі суцяшэнне укрыжаванага і ўваскрослага Хрыста. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай, здароўя для Цімура, а таксама для сям'і Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Молімся аб шчаслівай аперацыі для Леакадзіі. Цябе просім. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі молімся аб жыцці вечным для памерлай Марыі. Цябе просім. Таксама молімся за нашых міністрантаў алтара, за Косцю, Мішу і Антона, якія сёння прынялі гэтую паслугу, каб неслі яе з годнасцю не толькі ў нашай парафіі, а таксама ва ўсім сваім жыцці. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, нягледзячы на цяжкасці, умелі захаваць моцную веру, надзею і любоў. Цябе просім. Божа, стварыцель неба і зямлі, Ты хочаш усіх людзей сабраць у Тваім валадарстве любові. Выслухай малітву Твайго Касцёла і учыні, каб мы плённа садзейнічалі пашырэнню Твайго валадарства ў свеце. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пане наш Боже, мы складаем Тебе ахвяру поєднання и примирення, покорно Тебе просим, каб Твой Сын надарил все народы едностью и супокоем, яки живее владарить на веки вечные. Пан с вами, И с Духом Твоим, угору сердце, узносим имя Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годна и справедлива. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты, свайго адзінароднага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста, намасціў алеем радасці на вечнага святара і валадара сусвету, каб ён завяршыў таямніцу адкуплення чалавечага народу, ахвяруючы самога сябе на алтары крыжа, як беззаганную ахвяру прымірэння, каб прыняў пад сваю ўладу ўсё стварэнне і перадаў бясконцай велічы Тваёй вечнае і паўсюднае валадарства, валадарства праўды і жыцця, валадарства святасці і ласкі, валадарства справядлівасці, любові і супакою. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышия, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престолования. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келіх збавлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе.
Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючых тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его в любови, разом с папом нашим Франциском, біскупом нашим Юзефом і з усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надію воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу. І дозволь йому бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каби ми заслужили удел у житті вічному, у єдності з Насвятейшей Богородицы Панной Марією, со святим Юзефом і обранником, со святими апостолами, всіма святими, які спредвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі веки вічния. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учинив дітьми Божими, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокоя. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, щасливые, покликанные на вечеру ягону. Пане, я не варт, как Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа.
Бог, як валадар, трываць будзе вечна. Пан благословляе свой народ у супакой. Пам'ять про
помолимся. Нябесны Ойче, Ты насыціў нас хлебом, які дае жыццё вечнае. Учини, каб мы з радасцю былі паслухмяныя Христу, валадару сусвету, і вечна жылі з Ім у нябесным валадарстве, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Браты і сёстры, яшчэ паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы, трошкі, сёння даўжэй атрымалася, но папрашу хвілінку цярплівасці. Шчыры дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні ў касцёле прыбіраў. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Сённяшняя ўрачыстасць нашага пана Езуса Хрыста, валадара сусвету, гэта ў беларускім касцёле ўжо традыцыйна дзень малітвы і падтрымкі міждыяцэзіяльнай вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Памятаем у малітве пра ўсіх семінарыстаў і іх выхаваўцаў. Таксама сённяшні збор ахвяраванняў будзе прызначаны на патрэбы гэтай навучальнай установы. На гэтым тыдні адзначаем. У аўторак 26 лістапада ўспамін святога Леанарда Спорта Маўрыцыё, прэзбітэра, у сераду 27 лістапада ўспамін святога Францішка Антонія Фазані, прэзбітэра, у пятніцу 29 лістапада свята ўсіх святых Серафімскага ордэна. Тут будзем успамінаць усіх святых францішканаў з усіх трох орденов. У суботу 30 лістапада свята святога Андрэя, апостола. У гэты дзень свае імяніны адзначаюць нашыя браты Андрэй Зуй, Андрэй Шестакоў і Андрэй Жылевіч. Маліцца за іх будзем у наступную нядзелю падчас вячэрняй святой мшы а 18 гадзіне. Праз тыдзень, як я ўжо казаў на пачатку, распачынаецца новы літургічны год і літургічны перыяд адвенту. Парадак набажэнстваў у адвенце будзе пададзены ў наступную нядзелю. Прыгадваем, што адарацыя найсвяцейшая сакраменту адбываецца ў нашым касцёле кожны чацвер з 16:00 да вячэрняй святой мшы, а таксама ў першую нядзелю месяца пасля вячэрняй святой мшы. То бок у наступную нядзелю пасля вячэрняй мшы таксама будзе праслаўленне Езуса ў найсвяцейшым сакраменце. У бліжэйшы чацвер а 19:00 адбудзецца духоўная сустрэча для мужчын. Сардэчна запрашаем скарыстацца з магчымасці у мужчынскай кампаніі паглыбляць сваю веру і мужчынскую тоеснасць. У 19 можна прыйсці сюды ў касцёл, там мы ўжо завядзём куды трэба. Прыгадаем, што 13-15 снежня будуць ужо другія выходныя з Францішкам, адбудуцца яны ў Ляскоўцы пад Мінскам у цэнтры Карытас. Гэтыя дні для дарослых і для сямей, каб так паглыбіць сваю веру, падрыхтавацца глыбей да Божага нараджэння, чэрпаючы з досведу святога Францішка. Запісацца можна на сайце, сацыяльных сетках парафіі альбо у брата Владзіслава. Прыгадаем, што можна яшчэ запісваць сваіх хворых на картачку закрысты, да якіх мы з братамі будзем ездзіць кожны месяц, іх наведваць са святымі сакраментамі. Калі ласка, смела запісвайце. З радасцю будзем іх наведваць. Таксама яшчэ такая аб'ява. Прыгадаю, што яшчэ трывае ў нас ініцыятыва «Век жыві, век вучыся» з разнастайнымі заняткамі, майстар-класамі. На гэтым тыдні таксама яны будуць. У пятніцу 22-го у 19:00 у класе будзе выраб ліхтарыкаў для раратаў. Вось, то, хто хоча навучыцца ліхтарыкі рабіць, можна прыйсці у пятніцу ў 19. І таксама ў нядзелю ў 17 наступную будзе маладзечанская школа выцінанкі. Такі выклад, такі майстар-клас. Ёсць яшчэ такая прапанова, браты і сёстры, што ў наступную нядзелю на пачатак адвенту валанцёры нашага парафіяльнага Карытас ладзяць ужо чарговы раз акцыю «Адкрый сваё сэрца». Яны прапануюць падтрымаць сем'і, якія выхоўваюць дваіх дзяцей з інваліднасцю. У маладзечанскім раёне такіх сямей 24. З іх 12 з'яўляюцца шматдзетнымі. І нам патрэбна сабраць 82 падарунка. Запрашаем да ўдзелу ў акцыі, каб падзяліцца часцінкай свайго сэрца з гэтымі сем'ямі. Картку з імем дзіцяці, якому будзеце збіраць падарунак, можна будзе ўзяць у валанцёраў у наступную нядзелю каля парафіяльнай крамы пасля кожнай святой імшы. Можна паразважаць над такім адвентавым дарам. І прыгадаем, што ўжо ў краме нашай таксама можна ўжо ўзяць аплаткі на вігілійны стол.
яшчэ раз ад усяго сэрца віншую нашых дарагіх хлапцоў з тым, што рашыліся, прынялі гэтую паслугу. Служыце з радасцю ад усяго сэрца Езусу Хрысту пры ягоным алтары. Ад усяго сэрца таксама дзякую бацькам гэтых хлапцоў за тое, што іх выхавалі. Не забараняеце моцна, прыходзіце ў касцёл, падтрымліваеце іх у гэтым. Шчыра вам дзякую. Няхай усім на гэты тыдзень Бог благословляе. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михайле, Верши нас у змаганні, супроть спокусов и пастах злого духа, будь нам обороною, князю войска небесного, моцею Божию скинь у пекла сатану, и иши злых духов, які на згубу душаў снують по свете. Аминь. Хай буде честь